Колькі ж чалавек у сям'і Лукашэнкі? Лукашенко імітуе буйную дзейнасць. Пагроза для кітайскага транзіту. Каты распачалі вайну супраць катоў. Вчера котов душили. Два міліцыянты на аднаго работніка. Чым Лукашенко падобны на трактарыста? Адкуль у Беларусь прыйшлі дранікі? Вечарына памяці мастака Леаніда Баразны. Гадавіна Варшаўскай бітвы. Вітаем, сябры! У нас чарговы выпуск навін. Па-беларуску, пра Беларусі не толькі. Пра тыя навіны, што нас зацікавілі ўжо зараз. Пачынаем. Лукашенко паказвае, што рыхтуецца сыходзіць. Нават закон хоча прыняць, які будзе абараняць не толькі былога кіраўніка, але і яго сям'ю. Але што разумець пад выразам сям'я Лукашэнкі? Ці это толькі яго сыны, ці нявесткі таксама, і іх дзеці? А ці падыходзіць сюды яго жонка Галіна? А мама Колі? Ды і наогул, колькі ў яго тых сыноў? Нібыта 3. Але гэта тыя, пра якіх мы ведаем. А можа, ёсць яшчэ колькі, пра якіх мы не ведаем? Пытанняў больш, чым адказаў на іх. А калі кожнаму яшчэ прэзідэнцкую зарплату пажыццёва, дык так і ніякага бюджэту не хопіць. А яшчэ розныя гаранты недатыкальнасці. Але ж досвед Назарбаева павінен паказаць, чаго вартыя тыя гаранты. Дастаткова толькі ўладу з рук выпусціць. Вось і прыходзіцца з усіх сілаў трымацца за пасінелымі пальцамі. Нават хватку нельга аслабіць, адразу праз пальцы ўлада праслізне. Тым часам Лукашенко стараецца, як толькі можа, праслізнуць у Пуціна паміж пальцаў. Дужа ж несвоечасова для Лукашэнкі пачаўся наступ украінскіх вайскоўцаў у Курскай вобласці. Нібы ж хаўрушнік Лукашенка ў Пуціна. Па ўсіх падпісаных паперах трэба ў вайну ўступаць. А не хочацца ж, добра разумее, чым это можа скончыцца для яго і ягонай улады. Вось і прыходзіцца імітаваць бурную дзейнасць, арганізоўваць на Беларусь атаку украінскіх дронаў, потым іх збіваць, пагражаць з тэлеэкрана ў Украіне, везці да мяжы танкі ды падвозіць вайскоўцаў. Пры гэтым сапраўды не справакаваць Украіну на адказ. Пакуль Пуцін упарта не лічыць свае дзеянні ва ўкраіне вайной, Лукашенко можа быць спакойны. Раз вайны няма, то і абавязку дапамагаць хаўрушніку ў баявых дзеяннях таксама няма. Пакуль палякі пужалі Лукашэнку, што перакрыюць транзіт кітайскіх тавараў, гэты транзіт могуць спыніць расейцы, ці дакладней украінскія ўзброеныя сілы. Бо іх аперацыя ў Курскай вобласці прывяла да таго, што расейская чыгунка перастала прымаць саставы на маскоўскім і бранскім накірунках. Кіраўніцтва расейскай чыгункі адправіла беларускім калегам тэлеграму аб неабходнасці спынення адпраўкі грузавых цягнікоў у бок Бранска і Курска з 12 жніўня, а з 13 жніўня па тэлефону папрасілі не адпраўляць грузавых цягнікоў у бок Смаленска. Прычына, не хапае лакаматываў, якія неабходныя для перавозкі войск і вывазу ўцекачоў. Это можа прывесці да калапсу на чыгунцы, што будзе пагражаць і кітайскаму транзіту. Тым часам самае сапраўднае змаганне распачалі ў Барысаве. Толькі не з ворагамі і не вайскоўцы, а камунальнікі з бадзялымі катамі ды сабакамі. Змагаюцца з дапамогай дрочыкаў з атрутай. Правілы Ютуба не дазваляюць прывесці тут здымкі з вынікамі гэтай вайны. Ну, самыя сапраўдныя нашчадкі Шарыкава. Вчера котов душили. Таму барысаўчане павінны быць пільнымі і трымаць сваіх гадаванцаў дома, каб каты не трапілі ў рукі катаў. Да змагання падключыліся і лукашэнкаўскія сілавікі, толькі не з ворагамі і не з катамі. У іх свая бітва, бітва за ўраджай. Ці з ураджаем? Гэта раней было ў асноўным справа сялянская. Зараз гэта справа агульная. І пракуроры, і следчыя, міліцыянты, пажарнікі таксама не стаяць у баку. Наадварот, яны тут у першых радах. Не выключэнне тут і Бярозаўскі раён, што на Берасцейшчыне. Яшчэ перад пачаткам жніва гатоўнасць тэхнікі і саміх механізатараў праверыў сам пракурор раёну. Удзяліў ён увагу нават супрацьпажарнаму прыкрыццю. Усё як на сапраўднай вайне. Спраўдзіў, ці ёсць спецвопратка, ці працуюць кандыцыянеры, нават пацікавіўся, ці добра кормяць у полі. Ну чым не сапраўдны бацька?
Прайшоў месяц, і бярозаўскія міліцыянты таксама вырашылі паказаць, што не дарма хлеб ядуць. Яны правялі рэйд на сельскагаспадарчае прадпрыемства «Вінец», дзе праверылі, ці добра захоўваецца збожжа і кармы для жывёлы, ці не крадуць там паліва. Гледзячы на гэтыя здымкі, разумееш, куды ідзе сельская гаспадарка. На аднаго работніка ажно 2 міліцыянты, а яшчэ пракурор, пажарны, колькі іншых інспектараў да кіраўнікоў. Тут ужо парадак гарантаваны, толькі вось ці будзе хутка кого правяраць. Шчыруюць міліцыянты не толькі на Берасцейшчыне, іх суседзі на Гарадзеншчыне таксама недарэмна хлеб ядуць. У Воранаўскім раёне, што на мяжы з Літвой, міліцыянты злавілі 49гадовага механізатара. Ён спаліўся на тым, што за няпоўныя 2 месяцы прысабечыў сабе больш за паўтоны дызельнага паліва, чым прынёс шкоду гаспадарцы большак на 1200 рублёў. Міліцыянты нібы паляўнічыя пахваліліся сваімі трафеямі. Вось колькі саляркі знайшлі ў чалавека. Аж неяк шкада чалавека. Працаваў мужык у калгасе, карміў тых аглаедаў, напэўна ж не лез у палітыку і падтрымліваў Лукашэнку. Вось зэканоміў трохі той саляркі ды зліў для сваёй патрэбы. Трэба ж яму неяк жыць. У яго ж яшчэ і хатняя гаспадарка ёсць. І, напэўна ж, менавіта яна прыносіць яму асноўны прыбытак. І чым ён горшы ад таго ж Лукашэнкі? Калі просты калгаснік доіць сваю кароўку, а малако здае ў той жа калгас, дзе афіцыйна працуе і ў якім і тырыць тую ж салярку, то для Лукашэнкі ўся краіна – гэта свая асабістая гаспадарка. Ён ужо 30 гадоў доіць свой народ, адпраўляе прадукцыю ў Расею, якую лічыць сваім афіцыйным месцам працы і ў якой таксама тырыць тое ж паліва. Толькі, вядома ж, не ў тых маштабах, што воранаўскі трактарыст. Дык за што ж судзіць того трактарыста? Лукашэнку ж ніхто не судзіць. Не хачу красці чужыя ідэі. Гэту аналогію я падгледзеў у гісторыка Алеся Белага. Дарэчы, нядаўна ў Алеся Белага выйшла кніга пра смакі і водары беларуска-габрэйскай кухні, якая мае назву «Самы цымус». Прэзентацыя кнігі адбылася 14 жніўня ў Варшаве ў моладзевым хабе. Алесь распавёў пра сувязь беларускай і габрэйскай кухні, якія стравы беларусы перанялі ад габрэяў, а якія наадварот, габрэі ад беларусаў. Выступ Алеся працягваўся больш за 2 гадзіны, але ўдзельнікі прэзентацыі з цікавасцю яго слухалі, а пасля яшчэ задавалі пытанні. Дарэчы, падчас прэзентацыі Алесь прыгатаваў адну са страваў габрэйскай кухні, якую прысутныя маглі паспрабаваць напрыканцы сустрэчы. Цікава было даведацца, што знакамітыя дранікі, якія ўсе лічаць беларускай нацыянальнай стравай, беларусы перанялі ад габрэяў, якія ў сваю чаргу перанялі іх ад немцаў. Дарэчы, і само слова дранікі адносна новае. Яно замацавалася ў беларускай мове ў 50-60-х гадах 20-го стагоддзя. Як лічыць Алесь Белы, хутчэй за ўсё назва паходзіць з усходняга Палесся. У той мясцовасці, з якой я паходжу, эту страву называлі драныя бліны або драчы. Тады это слова не выклікала ніякіх іншых асацыяцый. Пра іншае значэнне гэтага слова з мяккім «ч» я даведаўся толькі ў другой палавіне 80-х, калі трапіў у савецкае войска. Трэба адзначыць, што вялікі і могучы спрычыніўся да знікнення з беларускай мовы шмат такіх словаў і геаграфічных назваў, якія рэзалі нежнае расейскае вуха. Так, з беларускай мовы знікла слова «жыд», якое ў беларусаў ніколі не мела абразлівага значэння. Вось жа ўжываюць яго і зараз тыя ж палякі і літоўцы ў адносінах да габрэяў, і нікога гэта не абражае. Але гэта ўжо тэма асобнай перадачы. І не толькі да знікнення словаў спрычынілася расейская акупацыя, вінаватая на ў смерці людзей, у тым ліку і знакамітых. Так, 15 жніўня споўнілася 72 гады, як у Мінску па замове спецслужбаў быў забіты беларускі мастак Лявон Баразна. Лявон Баразна нарадзіўся ў 1929 годзе ў Талачынскім раёне. Яшчэ падчас вучобы ў мінскім мастацкім вучылішчы ён пачаў актыўна цікавіцца беларускім нацыянальным арнаментам, адзеннем, ткацтвам. У 1967 годзе яму даручылі афармленне Мінска да 900годдзя, але неўзабаве партыйнае кіраўніцтва адхіліла мастака ад гэтай працы. Лявон Баразна быў у сяброўскіх адносінах з Уладзімірам Караткевічам і Зянонам Пазняком. У 1969 годзе разам з Зяноным Пазняком ён выступіў у абарону старой забудовы вуліцы Няміга. Тады ўдалося на 3 гады прыпыніць знішчэнне Нямігі. У
У 1972 годзе мастак рыхтаваў акцыю пратэсту супраць знішчэння нямігі, але ў хуткім часе ён загінуў. Дакладней, быў забіты ў выніку правакацыі спецслужбаў. Штогод у дзень яго смерці на каталіцкіх могілках Талачына, дзе пахаваны мастак, адбывалася ўшанаванне яго памяці. Тут заўсёды выступаў мастак Алесь Пушкін, які нарадзіўся і жыў у суседнім Крупскім раёне, і які таксама загінуў за сваю любоў да Беларусі. У памяць пра мастака ў Варшаве ў касцёле святога Александра адбылася імша, на якой памаліліся за ўсіх загінулых беларускіх дзеячаў. А пасля адбылася вечарына памяці Лявона Баразны. Галоўным госцем на вечарыне быў сябра мастака Зянон Пазняк. Вот тое, што ён зрабіў, гэта і гарадоры з Карыны, гэта яго альбомы, гэта яго касцюмы, гэта ўсё засталося. Гэта наша спадчына, якая рэальна ёсць. Мы не павінны забывацца на тых, хто сваім жыццём і нават смерцю спрычыніўся да адраджэння Беларусі, якая, нягледзячы ні на што, будзе вольнай. Дарэчы, у гэты ж дзень споўнілася 34 гады, як загінуў спевак Віктар Цой. Ён не быў беларусам, але праз 3 дзесяцігоддзі пасля сваёй смерці спрычыніўся да беларускіх пратэстаў. Ягоную песню «Перемен» лукашысты нават забаранілі і арыштоўвалі за беларусаў. 15 жніўня ў Польшчы адзначаецца Дзень войска польска. Нагодай да свята з'яўляецца перамога ў Варшаўскай бітве, якая працягвалася з 13 па 25 жніўня 1920 года. Менавіта 15 жніўня ў ходзе гэтай бітвы пачаўся пералом на карысць польскага войска. З гэтай нагоды ў польскай сталіцы адбыўся вайсковы парад. Віншуем польскі народ з гэтым святам. Трэба адзначыць, што ў Варшаўскай бітве прымалі ўдзел і беларусы. У прыватнасці атрад пад камандаваннем генерала Станіслава Булак-Балаховіча ў складзе 3-й арміі прыкрываў манеўр польскіх войскаў з-пад Дняпра. Дарэчы, перад Варшаўскай бітвай савецкае кіраўніцтва і большасць замежных экспертаў ды кіраўнікоў лічылі, што дні Польшчы ўжо злічаныя. У выніку ж польская сталіца выстаяла, а ўсходняя мяжа краіны апынулася далёка на ўсходзе. Тут напрошваецца аналогія з Кіевам у лютым 2020 года, калі ў Маскве і на захадзе лічылі, што Кіеву засталося 3 дні. Але ўжо 3-й год Украіна не толькі не скарылася, а пачала наносіць удары і па варожай тэрыторыі. На гэтым мы з вамі развітваемся. Да сустрэчы ў наступны аўторак. Дзякуй за прагляды і каментары. Калі для вас это бяспечна, падпісвайце наш канал, стаўце падабайкі ці не падабайкі, каментуйце, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Калі ж вы ў Беларусі, то проста глядзіце і распавядайце сваім знаёмым. Усяго вам найлепшага. Жыве Беларусь! Слава Украіне!